Калі вы з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Сёння ў нашай студыі юнакі і дзяўчаты. Прыгожыя, разумныя і, вядома, кемлівыя. Ну і слова капітанам. Калі ласка, Тацяна. Добрый день. Наша команда зовется «Колоски». А прыехалі мы з горада Веткі. Цудоўна. Ветка – гэта вельмі прыгожы горад, а адметны ён сваім музеем стараабратніцтва, які славіцца не толькі ў нашай краіне, але і за яе межамі. Ну, вядомыя старажытныя кнігі з веткаўскага музея і іконы. Так. Са мной сёння гуляюць Вадзім, Улад і я, Тацяна. Дякую вам, Тацяна. Давайте слухать капитана другой команды. Калі ласка, Маргарита. Добрый день. Добрый. Наша команда зовется «Рамонки». Мы прыгожие и разумные. Мы представляем модельное агентство «Хрустальная нимфа». Со мной сегодня гуляют Анастасия и Марина. Дякую. Ну что ж, и команде «Рамонки», и команде «Колоски» я, вядома, жадаю перамогі. Шановныя гульцы, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслав Крупенька. Сардэчна вітаю ўсіх аматараў нашай тэлевіктарыны, і гульцоў-удзельнікаў, і гледачоў-назіральнікаў, якія заўсёды шчыра суперажываюць разам з намі. Жадаю трапных і дасціпных адказаў гульцам. Усім зычу цудоўнага настрою, усмешак, перадачы, поспеху, удачы. Няхай роднае слова звініць, як песня Жаўрукова. Шчыра дзякуем вам, паважаны Святаслаў, і пачынаем наш першы этап. Прыгадваем. На этапе «Прыгадваем» каманды адказваюць на пытанне «Ці праўда што?». Варыянты адказу «Так» ці «Не». Гэта своеасаблівая размінка, якая дапаможа кожнаму хутка ўключыцца ў гульню. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. Атрымайце ва ўзнагароду 2 балы. Ну, а няправільны адказ будзе пазначаны інакш. І балаў, на жаль, не прынясе. Адказы каманды шукаюць па чарзе. Ну, а пачынае тая тройка, якая дасць адказ на беларускую загадку. Конь сталёвы, аўса не просіць, арэ і косіць. І першая была Тацяна, і трэба адразу даць адказ. Ёсць? Гэта трактор. І гэта правільны адказ. Пачынае каманда «Колоски». Першае заданне на экран. Ці праўда, што на экране харч? Так, Тацяна, вам трэба даваць адказ. Гэта харч? Так ці не? Не. Гэта правільны адказ, вядома. Гэта грак, птушка грак, так? А харч выглядае вось так. Наступнае заданне для цудоўнай, прыгожай каманды «Рамонкі». Дзяўчаткі, ці праўда, што слова «трохі» прыслоўе? Так, наречено выпуском. Маргарита, трэба прымаць рашэнне, так ці не? Так. Гэта правільны адказ. А чаму такая перапалоханая стаіць? Не ўпэўнена. Вядома, слова «трохі» адказвае на пытанне «колькі?». А на гэтае пытанне заўсёды адказвае прыслоўе. Дзякуй вам, і ў вашу скарбонку 2 балы. Апладысменты. Шановная команда «Колоски», ці праўда, што ў слове «расчулены» замест пропуску пішацца 1 літара «Н»? Да, 1 літара, 1 літара. Если вы все заодно, то... Да, 1 літара. Тацяна, калі ласка, ваш адказ, так ці не? Так. Сапраўды, у слове «расчулены» пішацца 1 літара «Н». Дзякуй вам за вашы веды. Малайцы, дзяўчаткі, так. Спасибо. І апошняе пытанне вам. Увага на экран. Ці праўда, што на экране таполя? Это не то, Калі ласка, Маргарита, ваш адказ, гэта таполя? Не. І гэта правільны адказ. Вядома, гэта не таполя, гэта чаромха, а таполя выглядае вось так.
Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы 4 і 4. Робім крок да наступнай гульні. Перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны удзельнікі будуць перакладаць сказы з рускай мовы на беларускую. Гулец адной каманды будзе супрацьстаяць гульцу другой. Кожны правільны адказ 2 балы. Ну а першымі за перамогу будуць спрачацца Вадзім і Анастасія. Яны паспрабуюць перакласці сказ. Вадзім так усміхаецца, быццам бы ведае кожнае слово па-беларуску. Дзякуй вам за вашу радасць і за ваше імкненне удзельнічаць у гэтым конкурсе. Увага! Такім чынам, Вадзім і Настя, руку на кнопку, не хвалюйцеся. Вельмі важна не націснуць на яе раней, чым я прамоўлю сказ. Гэта галоўнае. Из всего увиденного меня впечатлил парк. Першая была Настя. З всяго убачанага мяне уразіў парк. Гэта правільны адказ, малайчынка. Увага! Таня, Маргарыта. А мне более всего понравились памятники. Танечка была первая, спокойно. А мне больш за ўсё спадабаліся помнікі. Гэта правільны адказ. Цудоўная Тацяна, малайчына, хлопцы. Выкажыце ей слово падзякі, вядома. Наступны сказ для Владислава и Марины. А я не могу что-то выделить отдельно. Першы быў Уладзіслаў. А я не магу штосьці выдзеліць асобна. Цудоўны пераклад, малайчына! Як вас падтрымліваюць прыгажуні, дзякую. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую магчымасць і паслухаем нашага эксперта Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, пакуль добра гуляеце, усё ведаеце, знаеце, удаюцца і адказы на пытанні, і слайды-малюнкі адгадваеце, пераклады не выклікалі пэўных цяжкасцей, і нашы тэлегледачы даўно ўжо ведаюць, што канструкцыя, напрыклад, более всего у рускай мове адпавядае наша больш за ўсё, менавіта з прыназоўнікам «за», а таксама падобныя да яе, прыгажэй, весялей, лепей за ўсё. Прыгожа гучыць і наша слова вылучыць, у дачыненні да рускага выдзеліць. Жадаю поспеху далей. Як заўсёды дзякуем вам, Святаслав, за карысную інфармацыю. Падводзім вынік гульні ў пераклад 6-8 на карысць каманды «Каласкі». Ну а наперадзе эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс беларускіх слоў з дапамогай падказак, якія мы падрыхтавалі. Гульцы выбіраюць з 3 варыянтаў правільны і залічваюць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманда памылілася, свой варыянт адказу даюць сапернікі, на падборы зарабляюць 2 ачкі. Гуляем далей. Пачынае каманда з меншай колькасцю балаў. Не сумуйце, дзяўчаткі, гэта вы. Слова «выдма». Што гэта? Выдма – гэта доўгі і вузкі флаг. Жывёліна сямейства куніцавых. Пясчаны пагорак. Маргарыта, я упэўнена, што ў вашай каманды ёсць правільны адказ. Хто яго прапануе? Адкажа Настя. Нам здаецца, што выдма – гэта жывёліна сямейства куніцавых. Настачка, увага! Жывёліна сямейства куніцавых – гэта выдра, а выдма – гэта нешта іншае. Што прыдумала каманда «Каласкі»? Хто паспрабуе, Тацяна? Паспрабуе адказаць Вадзім. Мы вырашылі, што выдма – гэта доўгі і вузкі флаг. А вось і не. Расіяне назовут это дюнай. А беларусы вось гэты пясчаны пагорак назовуць выдмай. Выдма – гэта пясчаны пагорак. Цяпер вы гэта ведаеце. Наступнае слово для каманды «Каласкі» – слова «вепр». Вепры – гэта ветраны млын. Хвойнае вечназялёнае дрэва. Самец дзікай свінні. Тацяна, надумалі, хто паспрабуе? Паспрабуе адказаць я. Калі ласка. Мы вырашылі, што вепр – гэта самец дзікай свінні. Гэта правільны адказ. Малайчынка, малайчынка.
Наступнае слово для каманды рамонкі. Гэта прыметнік, вонкавы. Вонкавы – гэта ўтвораны з вады, вадзяны. Знешні, знадворны. З гладкай паверхняй, бліскучы. Дзяўчаткі, 5 секунд прайшлі, і трэба рашэнне прымаць. Маргарыта, хто паспрабуе? Паспрабуе адказаць Марына. Мы думаем, што вонкавы гэта знешні з надворным. Вы правільна думаеце, дзяўчаты. Вонкавы выгляд, правда? Знешні выгляд. Малайцы. Маргарыта, узрадуйцеся за сваю каманду. Вы такая сур'ёзная. Трымаеце ўжо гэтую сур'ёзнасць да канца гульні, я бачу, так? Вы такі чалавек па жыцці? Так, сказала Маргарыта. Дзякую. Наступнае слово, таксама прыметнік для каманды каласкі. Хаўрусны. Які гэта? Хаўрусны – гэта дзіўны, незвычайны. Сумны, маркотны, агульны, супольны. Так, час скончыўся. Танюша, хто з хлопцаў, ці вы самі возьмеце адказнасць на сябе? Я сама возьму. Калі ласка. Хаўрусны гэта агульны або супольны. У іх дзіўная інтуіцыя ў гэтай цудоўнай каманды, малайцы. Хаўрус – гэта талака, усе разам. Хаўрусны, агульны, супольны. Цудоўны адказ. Маргарыта, наступнае слово для вас. Хлуд. Хлуд – гэта чалавек, які не кажа праўды. Дробны хвораст – тое самае вецце. Эластычная, гумавая трубка. Маргарыта, ёсць у вас версія? Ёсць. Ёсць. А хто ж яе даваў? Гэтую версію, хто нам прапануе адказ зараз? Прапаную я. Калі ласка. Хлуд – это дробны хвораст вецце. Дзяўчаты, ваша праўда, вы маеце рацыю, малайчынкі. І апошняе слово гэтага конкурсу. Таксама на літару Х. Хцівец. Хцівец – гэта надзвычай скупы чалавек. Грызун, сямейства мышыных. Той, хто знаходзіцца на ўтрыманні. Танюша, хто паспрабуе? Паспрабуе адказаць Вадзім. Калі ласка, Вадзім. Мы вырашылі, што хцівец гэта надзвычай скупы чалавек. Ваша праўда, малайцы, вельмі добры адказ. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасці, нагадаю гледачам, што тыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску». Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды рамонкі 12 ачкоў. Каманда каласкі ў лідарах, у яе 17 балаў. Мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс, але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой пакуль менш ачкоў. Маргарыта. Зараз вы ўбачыце разам з дзяўчатамі 6 канвертаў. І вам трэба выбраць які-небудзь адзін, назваць мне лічбу. Другі. Другі канверт, калі ласка, адкрыйце нам другі канверт. Пачытайце ўголас, што ў ім. Прыкусіць язык. Знаёмы выраз? Знаёмы. Вельмі добра, запомніце яго. Паважаная Тацяна, 5 канвертаў засталося, любы акрамя другога. Мы рашылі, што гэта будзе трэці. Трэці канверт, калі ласка. Чортава процьма. Чортава процьма. Знаёмы выраз? Не, не знаёмы, ківае Тацяна. Я думаю, што 30 секунд дапамогуць вам знайсці адказ. Такім чынам, у каманды рамонкі прыкусіць язык, у каманды каласкі чортава процьма. Паважаныя капітаны, запішыце вашы выразы і паслухайце, што трэба зрабіць. Шаноўныя ўдзельнікі, у вас будзе 30 секунд для таго, каб выканаць 3 заданні. Першае – растлумачыць сэнс фразеалагізма. Другое – скласці сказ з гэтым фразеалагізмам. І трэцяе заданне – трэба падабраць сінонім
да гэтага выразу з беларускай мовы або адпаведнік з рускай мовы. Зразумелі? Гэта фразеалагізм з такім жа або прыкладна такім жа значэннем. Працуйце. Я бачу, што каманды усміхаюцца, падрыхтаваліся. Які фразеалагізм у вас быў, шаноўная Маргарыта? Фразеалагізм у нас быў прыкусіць язык. Што ён абазначае? Гэта азначае, што трэба замаўчаць. Вы зарабілі ўжо 3 балы, малайчынка, раптоўна замаўчаць, перастаць гаварыць або утрымацца ад размовы. Вось такія тлумачэнні гэтага выразу. Дзякуй. Хто прапануе сказ? Настя. Настя, калі ласка, зачытайце, калі ласка, сказ. Якуб розна понял, калі яму было трэба прыкусіць язык. Цудоўны сказ. Дзякую вам, Настя. Яшчэ 3 балы ў вашу скарбонку. Ну і ўрэшце Марына з сінонімамі з беларускай ці з адпаведнікамі з рускай мовы. Павесіць замок народ. Павесіць замок народ, малайчынка. Менавіта так беларусы і скажуць. А яшчэ у іх ёсць такі варыянт – наступіць сабе на язык. А россияне язык проглатывают. Они говорят, язык проглотил. Так? Так, так. Вось, дзяўчаты, малайцы. У гэтым конкурсе вы зарабілі 9 балаў. Падтрымайце іх. Чортава процьма. Гэты фразеалагізм спачатку напалохаў усмешлівую каманду каласкі, аднак потым яны сабраліся і вельмі добра ўсё расклалі па паліцах. Я спадзяюся. Хто пачынае, Таня? Пачынае Вадзім. Калі ласка. Чортава процьма – гэта вельмі шмат. Вельмі шмат. Многа нечага ці некага ў вялікай колькасці. Вельмі добра. Наступнае заданне я бачу Владзіслаў. Калі ласка, ваш сказ. У гэтым годзе было чортава процьма журавіны. О, пра журавіны так выразіўся. Добра, дзякуй, залічана. Тацяна, вашы сінонімы з беларускай ці адпаведнікі з рускай? З рускай. Калі ласка. Куры не клюют або видимо-невидимо. Малайчынка, цудоўны адказ усёй каманды, я спадзяюся. Беларусы скажуць, мора разліўное па самыя вушы, як гразі, а расіяне цьма цьмущая. Дзякуй вам за вашы веды. Пакуль рэдактары падлічваюць агульныя балы, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі. Паважаныя гульцы, сёння трапіліся вам выразы, якія часта сустракаюцца ў маўленні. Справіліся вы добра, трапна вызначылі сэнс, прыдумалі цікавыя сказы. Абодва фразеалагізмы маюць шмат сакавітых сінонімаў. Правяду толькі некалькі да выразу чортава процьма, у значэнні вельмі шмат. Чортава гібель, да ліха, да халеры, з горла лезе, мора разліўное, па самую завязку, хоць заваліся, як завязаць, як сабак нярэзаных і шмат-шмат іншых. Карыстайцеся на здароўе. Зычу вам поспеху ў апошнім конкурсе. На рахунку каманд 21 і 26 ачкоў. Ну, а мы пераходзім да апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у конкурсе «Цытуем» простая – працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. У паэтычным заданні па магчымасці назваць аўтара. Пачынае каманда, што набрала меншую колькасць балаў. Гэта пакуль дзяўчаткі з каманды «Рамонкі». Увага на экран, песня. Чырвоная ружа, не стой на дарозе, не стой на широкой. Кто идет, той ломает. Не стой на дороге, червоная ружа. Кто идет, той ломает. Кто идет, той сшибает. Ці ёсць у вас правільны адказ? Не.
Нема правільнага адказу і неправільнага таксама нема. Так, Маргарыта, не чулі гэтую песню ніколі? Ну, я думаю, што ўсё ж такі яе чулі, проста не запомнілі словы. Ну, а каманда «Каласкі» што скажа? Не. Таксама не. А давайте паслухаем, як спяваў Пётр Елфімаў. Калі ласка. Не стой на дорозе, червоная ружа. Кто идет, той ломает, кто идет, той сшибает. За что и от кое дива, за тое, як ты красива. Прыгожая песня, правда? Запомніце яе, калі ласка. Песня «Чырвоная ружа», словы народныя, музыка Уладзіміра Мулявіна. Ну, а хто выконваў, вы самі ведаеце, гэта Пётр Елфімаў. Дзякую. Ну што ж, песня для цудоўнай каманды «Каласкі». Увага на экран. Працягнеце радок? Вадзім, я бачыла, што вы спявалі гэтую песню. Песня добрая, мне вельмі падабаецца. Аднак спявалі і забылі. Аднак спяваў і забыў, да. Так. Дзяўчаткі, ці ёсць у вас варыянт? Что-то там небо закрывает. Так, Настя, штосьці чула. Дзяўчаты, давайте, каб не пакутаваць, так? На гэтым цудоўным конкурсе паслухаем, як спявала песню група «Аура». Калі ласка. Просто дзякую вам, вы запомнили. Спадабалася песня, правда? Цудоўная. Цяпер вы будете ведаць. Песня «Затрымай». Словы Юлии Быковой. Яна і саліравала. Музыка Яўгена Алейніка. Дзякую вам. Наступнае паэтычнае заданне. Спадзяюся, яно будзе вам па сілах. Увага. І вось, адзін тут падсвінак, які заважыў бруд раней, і кажа: «Дядзечка, твой лыч у брудзе, нязграбна гэтай між свіней. А што ж?» Маргарыта, а хто будзе адказваць? Адказваць будзе Настя. «Дядзечка, твой лыч у брудзе, нязграбна гэтай між свіней. А што ж?» Калі заўважаць людзі. Гэта правільны адказ, малайчынка. Апладысменты, вядома. Гэта байка «Ганарысты Парсюк». А вось хто яе напісаў, вам трэба адказаць. Тады будуць вашымі яшчэ 3 балы, калі ласка. Дзяўчаткі, ёсць варыянт? Не. Не. Давайте спытаем у каманды «Каласкі». Тацяна, хто паспрабуе? Паспрабую я адказаць. Так. Гэта Кандрат Крапіва. Кандрат Крапіва, гэта правільны адказ. Вы падхапілі балы, малайцы, дзякую вам. Ну а цяпер паэтычнае заданне вам. Каб пісаліся вершы, трэба быць закаханым. У жанчыну і неба, у добрых людзей. І ад шчасця заўсёды быць крышачку п'яным. І ніколі-ніколі... Хто будзе адказваць, Таня? Адкажа Вадзім. Вадзім, калі ласка. І ад шчасця заўсёды быць крышачку п'яным. І ніколі-ніколі... Не траціць надзей. Малайчына, каманда «Каласкі». Апладысменты. Гэта верш. Па першым радку называецца «Каб пісаліся вершы». А вось хто яго напісаў, мы хочам паслухаць. Ці ёсць варыянт... Хто напісаў гэты верш? Не, няма. Не ведаеце. Дзяўчаткі, вы паспрабуеце? Не? Ну, я тады падкажу, што гэта Сергей Грахоўскі. Запомніце, гэта цудоўны верш Сергея Грахоўскага.
Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння першай стала каманда «Каласкі», у іх 31 бал. Прыгожая, цудоўная каманда Рамонкіна запасіла 24 балы. Цудоўна. Хай у вас, паважаныя ўдзельнікі, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Но каб тыя хвіліны, што вы правялі ў студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важнае мілае сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадач для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.